Припинок. Завод «Газоаппарат». Автобус рухается по маршруту номер 11. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – центральний ринок. Припинок. Центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Міцкевича. Припинок. Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Театр. Припинок. Театр. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Музей выратаваных каштоўнасцей. Паважаныя пассажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые проездные билеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Музей выратаваных каштоўнасцей. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Інтурист. Припинок. Інтурист. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – ЦУМ. Припинок. ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Проспект Машерова. Праспект Машерова названы ў гонар героя Савецкага Саюза Пятра Мироновича Машерова. Гэтае званне яму прысвоена ў 1944 годзе. Пётр Миронович – адзін з арганізатараў і кіраўнікоў камуністычнага падполля і партызанскага руху ў Беларусі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. З 1955 па 1959 гады жыў і працаваў у Брэсце. Пётр Миронович Машеров – партыйны і дзяржаўны дзеяч. У 1978 годзе яму было прысвоена званне Героя сацыялістычнай працы. Припинок. Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Мопра. Припинок. Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Беларусьбанк. Припинок. Беларусьбанк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Янки-Купалы. Припинок. Янки-Купалы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Київське. Припинок. Київське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Шосейне. Припинок. Шосейне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гагарина. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Припинок. Гагарина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Сярэдняя школа номер 32. Припинок. Сярэдняя школа номер 32.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – электратэхнічны завод. Припинок. Электратэхнічны завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Машэнскага. Припинок. Машэнскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Белтранскансалт. Припинок. Белтранскансалт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Аўтааматараў. Припинок. Аўтааматараў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Магазин вам рад. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Магазин вам рад. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.